Так, гэта будзе для пацерак. Сюды я пакладу каляровыя каменьчыкі. Там пакладу заколачкі. Ла-ла-ла-ла-ла. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. У мяне такая навіна, такая. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі, салют, Яна. Прывітанне, Рыся. А што гэта ў цябе за выстава скрыначак? Падабаюцца скрыначкі? Зараз яшчэ прынясу. А навошта, Яначка? Ой, у мяне такая навіна, такая навіна. Ды расказвай ужо, калі пачала. Усе гэтыя скрыначкі для скарбу. Рмаў, ты хочаш пакласці ў іх штосьці і закапаць? А потым праз 100 ці 200 гадоў твой скарб адшукалі? Не-не-не-не-не-не, зусім не такія ў мяне планы. А якія? Дзяліся імі хутчэй. Хадзі бліжэй, не магу гучна гаварыць. Гэта вялікая тайна. Слухаю цябе уважліва, сяброўка. У нашым пакойчыку ёсць скарб. Рмаў, скарб! Ты цішэй ты, навіна цудоўная, але не трэба пра гэта крычаць. Проста гэта так незвычайна, сапраўдны скарб, а яшчэ і ў нашым пакоі. Вось я і падрыхтавала для скарба гэтыя куфэрачкі. Тут я пакладу ўсё бліскучае. Далей каляровыя каменьчыкі. У гэтым куфэрачку будуць заколачкі. Там пацеркі. І яшчэ куфэрачкі прынясу, каб усё умясцілася. Яночка, пачакай. А як ты вырашыла, што скарб будзе такі вялікі, што табе спатрэбяцца яшчэ каробачкі? Я ў гэтым упэўнена, сяброўка. І ты думаеш, што там будуць і каляровыя каменьчыкі, і мноства розных упрыгажэнняў? Вядома, Рыся, хіба ты казак не чытала? У казках заўсёды знаходзіцца вялікі-вялікі скарб. Ведаю я такія казкі. Такія скарбы звычайна ў пячорах хаваюцца. Рыся, а я пачула, што Надзейка гаварыла менавіта пра скарб у пакоі. Прычым размаўлялі яны з дзядулем. Вось яно што. Можа, шукаць скарб трэба ў куфэрку дзядулі? Не, навошта дзядулю ў прыгажэнні? Скарб трэба шукаць у нашым пакойчыку. А што для пошуку скарба патрэбна? Компас бяром абавязкова. З ім заўсёды шукальнікі скарбаў ходзяць. І рыдлёўка неабходна. Навошта? Я ўпэўнена, што скарб не ляжыць перад носам, а закапаны недзе глыбока. Рыся, геніяльная ідэя! Нясі рыдлёўку, а я збегу за компасам. Праз хвіліну сустракаемся ў пакойчыку на гэтым жа месцы. Я мігам. Адна нага тут, другая там. Лепш наадварот. Адна там, другая ўжо тут. У які бок накіруемся? Давай зробім 3 крокі на поўнач. Потым 1 крок на ўсход. Давай, толькі пастараемся не адхіляцца ад курсу. За мной. 1, 2, 3. Прыйшлі на поўнач. Паварот. 1 крок на ўсход. Прыйшлі. Ой, Рыся, капай. Тут? А падлога? Компас паказаў напрамак. Тут павінен быць скарб. Сяброўка, давай разам, бярыся за рыдлёўку. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі. Салют, Тимофей. Дапамагай нам. А што гэта вы робіце? Скарб шукаем. Тимыч, бяры рыдлёўку. Ага. Бяры. Бяру. І капай. Можна даведацца, што гэта за гульня у вас такая дзіўная? У нас, Тимофей, не гульня. Всё вельмі сур'ёзна. А што вы закопваць вырашылі? Наадварот, мы выкопваем. Ніколі такога не бачыў, каб у пакоі нешта выкопвалі. Тимофей, ты не размаўляй лепш, а бярыся за справу. Хочаце, каб я падлогу сапсаваў? Тимофей, гэта ж для важнай справы. Усе дзякуй скажуць. Так, пакуль не растлумачыце, у чым справа, нічога рабіць не буду. Хутчэй, я чакаю. Тимофей, мы
Мы скарб шукаем. Под столом? Мы думаем, что ён под столом. Так. Компас нам дорогу показывал, Рмал. Просто я сёння пачула размову надзейкі-чарадзейкі і дзядулі Дабрадзея. Яны гаварылі, што скарб у пакоі пакінулі. Угу. Яночка подрыхтовала куферки, каб каштоўны скарб у іх раскладваць, Рмал. Так, скарб у пакоі. Ха! Дзяўчынкі, рыдлёўка не спатрэбіцца. Чаму? Вось ён, скарб, перад намі. Які ж гэта скарб? А бліскучкі, а каштоўнасці? Гэта сапраўдны скарб восені. У садавіне ды гародніне столькі вітамінаў, што іх можна лічыць сапраўднымі каштоўнасцямі. Сапраўды. Трэба сілкавацца вітамінамі, каб арганізм даў адпор зімовым вірусам. Але я так хацела пакласці штосьці бліскучае ў куфэрачкі. Яначка, бліскучак у цябе шмат, толькі яны не дадуць табе сілы, калі ты захварэеш. Які ты разумны, Тимофей. Сапраўды, лепш пачаставацца сакавітым яблычкам ці грушай. Тады давайце частавацца і мультфільм глядзець. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай.